Гэтае месца для мяне мае асаблівае значэнне. Калісьці я часта гуляла тут, бо моя мама працавала ў інстытуце, які знаходзіцца на горцы. Гэта інстытут геахіміі і геафізікі. Тады гэта сапраўды было месцам адкрыцця нейкіх таямніц. Хлопчык малы і танюткі, як нітка, паклаўся паміж старонкамі сшытка. Ён змяніў галаву, не адну і не дзве, на кожны раздзел па галаве. Ён толькі заснуў, і доўгі шлях з пальцаў рассыпаўся па палях. Я быў і львом, за кратамі з ірвом, і стаў вярблюдам, і ўратаваўся цудам. Я браў 3 рэчы: кнот, агонь і газу, і мог быць толькі ўсім адразу. Я б мог быць кожным паасобку, каб ведаў, дзе паставіць кропку. Я б мог быць велічнай карцінай з маленькай норкаю крацінай. Я б мог быць памяццю, але зашмат паперы на стале. Я б мог быць драмай уначы за крамай і нават мамай. А стаў закладкай, тоненькай і гладкай. Романы, эпіграмы, оды, акыны, скальды і рапсоды змяняюцца, а я заўсёды. Вершы я пачала пісаць яшчэ, мабыць, гады ў 2. Адзін з вершаў запісала моя мама. Я потым яго пераклала на беларускую мову. Гэта вершык такі: відавочна бачыцца, слыхавушна чуецца, векапомна помніцца, адпаведна ведаецца. Але ж я ж несумнеўна за сабой сама сабой. Чуеш, відавочнае. Вось нешта падобнае было, але па-руску. Я пачынала, вядома ж, па-руску пісаць вершы, бо наогул трэба прызнацца, што шмат людзей у нас пачынаюць размаўляць і думаць па-руску. Мікола Батюшкоў. З бальшавіцкім напорам і сілай у бой за Сілас. У нас кожны участак фронт будаўніцтва. Вось фронт жывёлагадоўлі кліча ў акопы. Не дадзім арміі жывёльнай пахіліцца. Узброем і падтрымаем сілоснымі копамі. Хай яшчэ ад смеху горбяцца. Для войн ямы, скажы ты нам. Так, для войны с бяскормицей и кулацким сыканьем. Давайте, хлопцы, ударно, да так, каб оппортунисты утрэскі. Рамантуйся, чкарні, і Сіласа рэзкі. С большевицкой силой у бой за Сілас. Калі корова знизить удой, дык за сілосным малыком атрымаеш сырадой першасортнае малако. Як сена апошняй жмені прыйдзе чарот. Сена заменіць пахучы чарот. А чарота не адстане, павер, соковіты смачны піскун аер. Калі ж яшчэ далучыцца асака, каровы і коні драпануць, скакать! Эх! Ну-ка, хлопцы, ударно! Тресни по оппортунистских тресках! Рамантуйся, чкарни, и Сіласа рэзкі! А дезертыраў, што пакідаюць траншеі, што вылазяць з акопаў сілосных ям, прыбоем гневу ганію каршень да ям, ці ка ўсім чарцям.
Гэты верш вельмі ўразіў мяне сваім авангардным гучаннем, сваёй авангарднай формай. Я не думала, што ў беларускай літаратуры ёсць нешта настолькі моцнае менавіта вось у гэтым кірунку. І я зразумела, што у прынцыпе магчыма рабіць гэта па-беларуску і варта рабіць. Вершы для мяне, мабыць, асноўная задача. Яны проста з'яўляюцца, і я мушу іх запісваць. Вершы і, мабыць, пераклады. Вось гэта я лічу як бы сваёй асноўнай мэтай у жыцці. І выкладаць літаратуру таксама, мне здаецца, вельмі добра ў гэтым менавіта кантэксце, таму што я маю там справу таксама з вершамі. Я іх тлумачу. Гэта не мае вершы, чужыя, я іх спрабую сама зразумець. Мы іх разам са студэнтамі як бы разумеем, набліжаемся да іх. Вось. Васіль Ферхольд, «Мне не спасцігнуць гэты свет». Мне не спасцігнуць гэты свет з крывавага ножа. Мне не спазнаць жыцця сакрэт, падобны да маржа. Я ўсё жыццё мяшкі цягаў і адарваў руку, бо Бог мне розуму не даў і кінуў у раку. І я таксама ўсім багам у горадзе Баку сябе такога не аддам і амба мараку. Не атрымляецца. Фіг з ім. Не стаіць. Тут ляжаў. Цікава ж. Ну, хай стаіць тады, паказвае час, які тут ідзе, вось так вось. Ось. Хто мой партрэт?